Усім прывітанне! Я вітаю вас на нашым новым занятку, і сёння мы будзем разглядаць дыфракцыю Фраўнгофера. Гэта дыфракцыя на паралельных променях святла. Чым яна адрозніваецца ўвогуле ад дыфракцыі Фрэнеля, якую мы разглядалі на прошлым занятку? Тут ужо ёсць некалькі малюнкавых формул, я па ходу буду іх тлумачыць і яшчэ маляваць новыя. Атрымоўваецца, што ў дыфракцыі Фрэнеля у нас выява, у нас может быть, што першасна як сферычная хваля, так і плоская хваля, якая праходзіць праз нейкую шчыліну, і мы назіраем яе адлюстраванне, мы хочам паглядзець, якая будзе у нас інтэнсіўнасць на нейкім канечным прамежку у нейкай кропцы P. Гэта дыфракцыя Фрэнеля. Фраўнгофер же у 20-х годах 19 стагоддзя разглядзеў іншы прыклад, калі у нас ёсць паралельныя пучкі і яны дыфрагіруюць, застаюцца паралельнымі, то есть яны адхіляюцца ад свайго першаснага накірунку, у гэтым ёсць дыфракцыя, адхіляюцца ад геаметрычнай оптыкі і застаюцца паралельнымі. І ёсць шмат задач менавіта з такім тыпам дыфракцыі, і таму мы разглядаем яе асобна. Атрымоўваецца, што як тады назіраць у нас, калі пучкі у нас паралельныя? Нам трэба узгадаць нашы любімыя лінзы і тое, што мы можам назіраць у аб'ектыў, накшталт тэлескопа ці нейкага аптычнага прыбора, мы можам назіраць паралельныя пучкі, которые праходзяць у нас, собираются лінзай у факальнай плоскасці лінзы. І мы глядзім менавіта ў гэтую факальную плоскасць. І таму в гэтым тыпе дыфракцыі у нас прысутнічае яшчэ і лінза. Так, я запісала дыфракцыя Фраўнгофера, і мы разгледзім з вами зараз вось гэты малюначак першы. Так? Што у нас на ім адбываецца? У нас ёсць хваля, да, плоская хваля, якая у нас рухаецца да шчыліны, потым яна, вядома, пройдзе і прямо таксама пойдзе, але яна можа адхіліцца на нейкі угол фі, які можа быць произвольным. Так? І нас цікавіць, як будзе пераразмяркоўвацца інтэнсіўнасць на нашым экране. У гэтым заключаецца задача дыфракцыі — знайсці перазмеркаванне інтэнсіўнасці. У нас мы ўжо ў цэлым з вами ведаем, але гэта можна таксама паказаць, што в B, да, дзесьці пасярэдзіне у нас будет максимум дыфракцыйнай карціны. Нас жа цікавіць, як же будет з дзвюх бакоў ад максімума, што у нас будзе адбывацца. І тут мы скарыстаемся некалькімі, можем скарыстацца некалькімі спосабамі. Адзін спосаб я уже намалявала і буду зараз его крыху тлумачыць. Гэта спосаб вектарных дыяграмаў. Пачнём з яго. Што трэба ведаць пра пучок хваляў, якія даходзяць у нас да шчыліны? Трэба ведаць тое, што гэтыя хвалі рухаюцца ў адной фазе і ў них адна амплітуда. Гэта паказана вось на гэтай выяве, да, мы узгадваем, як вектарныя дыяграме будуецца амплітуда, гэта угол, гэты угол — это ёсць фаза. Вось гэта амплітуда А0, гэта у нас паказвае хвалю, як яна абышла да перашкоды. Потым, калі яна праходзіць перашкоду, праходзіць шчыліну, то мы в гэтай точке, мы разглядаем да гэтай кропкі BФ, у нас от розных кропак, так, от розных кропак будет ісці хваля с рознай фазай. І такім чынам, бачыце, што амплітуда у нас захоўваецца маленькіх кавалачкаў, але розная фаза. І у дадзеным выпадку, калі у нас рознасць фаз, да, рознасць фаз, допустим, некай дельта обозначим, равно пі, так, у гэтым выпадку у нас рознасць хода будет равно лямбда на 2. В дадзеным выпадку рознасць хода — это, да, рознасць путей, які у нас пройдуць. Мне неяк задавалі пытанне такое, якая же тут накшталт рознасць хода может быть, калі у нас геометрически, калі мы малюем гэта все, да, бачыце под линеечку. У нас параллельные лучи. Да, якая у іх, как это у іх рознасць хода, они же аднолькавыя, да. Гэта для таго, каб зразумець гэтыя задачы з рознасцю хода, трэба крышачку іх погрузиться, проделать некоторую работу для гэтага. Накшталт, мы параўноўваем заўжды яшчэ з першаснай хвалі. Першасная хваля у нас, да, прыйшла спачатку ў гэтыя кропкі. І потым мы глядзім, у гэтых кропках яна ідзе ў гэты бок. Ну, накшталт, гэтая хваля будзе прыходзіць хутчэй, чым гэтая, так? А вось гэтыя, калі яны з гэтых кропак, яны будуць прыходзіць адначасова. Для гэтага таксама трэба ўзгадаць, што такое рознасць хода. В дадзеным выпадку рознасць хода у нас ЕД, которая равно B синус альфа, гэта просто з трохвугольничка. І мы глядзім, вось гэта у нас умова таго, што у нас амплітуда будет максімальная. Там вы бачыце, амплітуда максімальная. І у тым выпадку, калі у нас, зараз я сабе праверю на всякий выпадак. Так. Ну, калі у нас сдвиг фаз будет ровный, відавочна, в целом 2π, да, то у нас рознасць хода будет равно лямбда. И при рознасці хода равной лямбда мы можем записать b синус фи равно лямбда. B синус фи равно лямбда. В дадзеным выпадку гэта у нас будет умова мінімума. Так, вы можете побачыць, что у нас s равно нулю, адкуль прыйшла хваля з гэтай кропкі, туды яна і вярнулася, яна зрабіла кола. Такім чынам, у нас вось гэта мы можем записать синус фі роўны лямбда на b, так? А гэта і ўсе выпадкі, кратныя лямбда на b, гэта роўны і 2 лямбда на b, і 3 лямбда на b, і гэтак далей. Да, сюды не крыху не умяшчаецца. Гэта у нас ёсць умовы мінімумаў пры дыфракцыі Фраунгофера. І гэта мы атрымалі з вами, да, вось гэтую выяву, скажем так, метадам дыяграм. Зараз мы паспрабуем запісаць тое ж самае, але на гэтых лісціках, але аналітычным метадам. Што у нас в аналітычным метадзе? Нам трэба разгледзець вось гэты отрезок, так, нашу шчыліну, і мы скарыстаемся метадам дыферэнцыравання, а потым інтэгрыравання, гэта вельмі папулярна. То есть мы разбіваем на маленечкія кавалачкі, так? І, ну, для прыклада выберем нейкі кавалак, вось тут ідзе у нас, напрыклад, хваля, гэта будзе у нас некая кропка, давайте я покажу, як яна называлась, кропка N, так? І тады ад яе будзе вось тут кропка P дадзеным выпадку. То есть гэта хваля у нас пойдзе вось так і потым таксама прыйдзе в B. То есть у нас тут ёсць кропка P. То есть мы разглядаем вось гэты, напрыклад, інтэрвальчык, які у нас нейкі інтэрвал x. Тут для нагляднасці я намалявала вялікі інтэрвал x. Мы спачатку разгледзім для яго здвиг фаза, як вы бачыце, np будет ровный x на синус фі. Так? Тут все зразумела. X на синус фі, вось у нас вось гэты здвиг фазаў np. Гэта для кавалачка x. Калі мы хочам запісаць таксама амплітуду, которая у нас приходится для какого-то невялічкага кавалачка x, то у нас павінна выконвацца наступная умова. Зараз я яе таксама аднаўлю сабе ў галаве. То есть вось амплітуду хвалі мы можем записать тогда cdx. cdx, а ў дадзеным выпадку як знайсці у нас вось гэты каэфіцыент c? Мы ведаем, што у нас c умножить на b, амплітуду умножить на всю ширину, да, у нас должна атрымацца а нулевое. Значит, c равно а нулевое делить на b. Так? Такім чынам, зараз у нас ёсць дастаткова дадзеных, каб запісаць Выніковую амплітуду, которая прыйдзе ад интервальчика x. И таким чынам она запишется, как мы запишем уже от интервальчика dx, бясконца маленького интервальчика. Тут мы записывали просто dx, тут же мы просто у своем мыслении изменяем гэта. У нас будет амплитуда а нулевой делить на b, да, як вы ведаеце, и dx на косинус омега t. Омега t. Ну, вместилась, да, здаецца, вось. Так. На всялякі выпадак удакладнім, што зараз зрабіла. Мы мысленно разбіваем гэтую шчыліну на маленькія інтэрвальчыкі. Мы разгледзім для аднаго інтэрвала x. Мы можам разгледзець, што адбываецца, якая хваля у нас будзе прыходзіць ад x в b. Мы записали гэта как уравнение хвалі. Так? І таксама нам важно, что было. Мы записали спецыяльна для кропкі x гэтая рознасць ходу. Гэтая рознасць ходу у нас таксама запишется як? Гэта у нас от некага маленького кавалачка x, мы можем сказать, который у нас приходит, который знаходзіцца побач з кропкай f. Гэта не абы які кавалачак, а кавалачак, які у нас знаходзіцца ў произвольнай кропцы, он будзе мець яшчэ дадатковую рознасць фазаў і рознасць хода. І таму мы его можем записать. О, господи, все, зноў маркер свой любимый раскрутила. Мы можем записать вот таким выглядзе. Ds а нулевое делить на b dx, а тут у нас будет, подглядывать себе, как не помылиться, косинус омега t минус x, kx синус фи. Так, гэта мы взяли уравнение хвалі, да, с нейкай адмысловай рознасцю фаз. Нагадываю, где k у нас равно 2 пі на лямбда. 2 пі на лямбда — гэта хвалевы лік. Хвалевы лік. Лік. Так, значит, вось наша вось гэтае уравнение важное мы атрымалі. Теперь, что наступным крокам? Тут падрабязна прямо таки расписывать не буду. Штосьці я і взяла таксама, не перепроверяла, вы можете гэта перепроверить. Теперь мы что? Мы мусім проинтегрировать, так? И тады мы запишем s ровное интеграл по ds, так? И запишем интеграл, у нас будет от 0 до b, а нулевое делить на b dx на косинус омега t минус kx синус фи. Так? Мы павінны проинтегрировать. Синус фи, dx записала, да. І што ў выніку гэтага атрымоўваецца? Запишем, што атрымоўваецца. Пакуль вы можете гэта пераправерыць дома, я пакуль просто перапішу з сшытачка. А нулевое тут будет синус 1 вторая b к синус фи, а тут будет 1 вторая бк синус фи. Так? Это у нас частка амплитуда, а тут у нас застаецца косинус омега t минус kx синус фи. И минус 1 вторая бк, минус 1 вторая бк, да, записала, да, еще 1 вторая бк, синус фи. Да, x у нас уже не будет. Выбачайце, переписываю, не думаючы, переписывала зараз. Так, добра. Значит, гэта у нас атрымоўваецца, да, уравнение для того, каб зразумець, як у нас будет. Па сутнасці, гэта у нас ужо мы побачылі, як уравнение хвалі, да, якое будзе прыходзіць в кропку B ад усёй шчыліны. Яшчэ раз повторю, ад усёй шчыліны у нас прыходзіць будет кропку B фі. Вось такое, да, вось такое, по вось такому уравнению у нас будет пераразмяркоўвацца хваля. І такім чынам вось гэтая частка — гэта у нас амплітуда гэтай выніковай хвалі. І што трэба сказаць? Тут, вы бачыце, у нас ёсць сінусы. Да? При вельмі маленькім куце мы можем взять просто фі. Да? Не синус фі, а просто фі. І ў шэрагу задач гэта сапраўды выкарыстоўваецца. Што далей? Далей мы можам запісаць гэтую амплітуду ў наступным выглядзе. Да, мы разглядаем менавіта амплітуду. То мы разглядзім А фі, мы распішам. Гэта А нулевое, синус, тут мы запишем b пи на лямбда, мы подставим k, да, мы подставим k, что это у нас 2 пи на лямбда на синус фи. И тут будет b пи на лямбда синус фи. Гэта наша амплітуда, і мы можам бачыць, як она пераразмяркоўваецца, а значыць, мы можам зразумець, як пераразмяркоўваецца інтэнсіўнасць, потому что інтэнсіўнасць равна амплитуда в квадрате, да, то есть если мы все возведем в квадрат, гэта у нас будет уравнение размеркавання амплітуды. І такім чынам мы гэта запісалі для чаго? У дадзеным выпадку мы хочам решить уравнение и зразумець, в каких кропках у нас а фи становится ровным нулю. А фи становится ровным нулю. Так, я бачу, что моя камера на нуле, таму зараз я ее подключу к электричности. Так, не факт, что это нас спасет, але все ж таки можна прытрымацца яшчэ крыху. То есть нас цікавяць тыя кропкі, у якіх а фі становіцца роўнай нулю. І гэта у нас кропкі, при которых можете проверить b пи на лямбда на синус фи равно np, то есть кратно пи. И ў дадзеным выпадку, где n может быть 1, 2, 3, любое число. Вось. Вось гэта формула. Адкуль мы атрымаем, што синус фи у нас, синус фи роўны то же самое, что тут, то будет n лямбда b, n лямбда b. Такім чынам мы аналітычна атрымалі тое ж самае, да, што мы атрымоўвалі метадам вектарных дыяграмаў. І гэта у нас мінімумы. То есть раз амплітуда равна нулю, гэта мінімумы. Гэта мінімумы карціны, а нам трэба яшчэ, зараз открою, падгляджу, знайсці, якія у нас будуць і максімумы. Першы максімум у нас будет, калі вось гэта равно нулю, то максимум. А ўвогуле у нас максимумы будуць знаходзіцца па наступнай формуле. Тангенс альфа равно альфа. Гэта умова максимума, где альфа у нас b пи на лямбда на синус фи. И это уравнение будет иметь решение при адмысловых лямбда равных нулю, лямбда равно, подглядывая, 1,43 пи, лямбда равно 2,46 пи и гэтак далей. Так, это уравнение можно и графічна таксама решить, намаляваўшы графікі тангенса і альфа и паглядзеўшы іх пересечение. Так, что яшчэ? Что яшчэ круто будзе намаляваць? Ну, мы можем намаляваць яшчэ, як у нас будуць выглядаць інтэнсіўнасці ў дадзеным выпадку. Давайте отклею вось гэта пакуль што. Адклею, прыклею новы лісток. Падавалось бы, навошта так шмат прямо пісаць гэтых формул? Зноў жа, калі вы разумееце, як, адкуль, як работают формулы, тады вам будзе просто потым легчэй решать задачи, вам стане зразумела, і яны будуць здавацца значна прасцейшымі, чым маглі бы падацца. Мы можем намаляваць, у нас графік тады перазмеркавання інтэнсіўнасцяў будет які? Тут у нас синус фі, да? Тут у нас таксама падглядаю, это у нас інтэнсіўнасць, тут у нас лямбда на b, минус лямбда на b, 2 лямбда на b, 3 лямбда на b, а тут минус 2 лямбда на b, минус 3 лямбда на b. И у нас будет вот так она переразмерковываться, да, это у нас минимумы будут. Так, вось такі графік будзе. То есть тут у дадзеным выпадку пры дыфракцыі на шчыліны у нас такая сітуацыя, што на галоўны максімум прыходзіцца больш за ўсё інтэнсіўнасці. Астатнія не такія заўважныя. Да? І трэба сказаць, што лепш за ўсё назіраць гэту карціну для монахраматычнага святла, святла нейкай адной даўжыні хвалі. Калі ж мы разгледзім, напрыклад, для белага колеру, то тут у нас будет белы колер, які будет акаймлён уже рознымі колерамі, да, ён будзе раскладацца ў спектр, а далей розныя каляровыя лініі будуць накладацца адна на адну, і таму для белага света дыфракцыю глядзець можна, але не вельмі зручна, да? Такой варыянт. Добра, гэта мы з вами разглядзелі зараз дыфракцыю на шчыліну, дыфракцыю Фраунгофера, класічны такі варыянт. І зараз решим задачку. Решим задачку. Ну, так, колькі у меня засталося тут? Всего два листочка. Ой, может не хватить. Ну, давайте решать задачку. Я, может быть, ее решу где-то тут сбоку. Да? Мы будем глядзець на вось гэтую выяву якраз. І гэта задачка, дарэчы, то, што мы зараз с вами выводзілі формул, гэта ўжо таксама была такая задачка, падручнікі Ірадава, задачка 5 і 124, калі вы паглядзіце, вось вот тое, што мы зрабілі. А зараз мы паглядзім задачку 5 і 125, можете прочитать, я на белмове себе пераклала і зачитаю вам, чым заключаецца задача. Монохроматичное святло падае нармальна на шчыліну B 11 мікрометра. За шчылінай знаходзіцца тонкая лінза з фокуснай адлегласцю f равно 150 мм, фокальнай плоскасці якой размешчаны экран. Знайсці даўжыню хвалі святла, калі адлегласць паміж сіметрычна размешчанымі мінімумамі третьего порядка на экране равно 50 мм. Вось такая у нас задача. І што варта зразумець? Памятайце, што лінза у нас не уносіць дадатковай рознасці фаз. В дадзеным выпадку нас цікавіць, што тут фокусная адлегласць, да, фокусная адлегласць, і нас цікавіць вось гэтая адлегласць, которая у нас будет равна, что там у нас, x в дадзеным выпадку по задаче, гэта x, давайте напишем курсивом x, то есть гэта адлегласць паміж трэцімі максімумамі, да? Калі мы перамалюем гэты малюнак, можна записать, что это x у нас делить на 2, да, вось гэты кусочек, а это у нас f. Адкуль мы можем знайсці угол? І гэты угол фі у нас будет амаль гэты угол фі. В дадзеным выпадку нам в целом не так важно, что оно геометрично насамрэч не совпадает. Нам важно, что мы под якім углом адносна фокуса бачым, а гэта у нас і павінен быць такой же угол, что и тут. Такім чынам мы можем знайсці фі, мы можем записать тангенс угла фі, у нас будет что? X на 2f. Да? І гэта же прыкладна равно синус. Фі і прыкладна равно самому фі. Так, мы будзем выкарыстоўваць гэтае значэнне. Далей жа нам нужно скарыстацца, что там у нас? Минимум третьего порядка. А значит, мы скарыстаемся формулой b π на лямбда на синус фи равно 3 пи. Пи у нас сократится, и застаецца выразить лямбда, якое у нас будет, что там, b синус фи делить на 3, где синус фи мы подставим як b, гэта у нас будет x на 2f, і яшчэ делить на 3. Да? І калі вы падлічыце, гэта прыкладна, все падстаўляючы ўсе значэнні, у меня атрымаўся прыкладны адказ 0,61 мікраметра. Што вельмі рэалістычна, такая даўжыня хвалі, гэта может быць прыкладна у некага аранжавага ці чырвонага колеру. Так? Бачыце, што мы скарысталіся адной формулай для мінімумов дыфракцыі і тут з дапамогай чыстай геаметрыі падлічылі сам угол фі. Гэта у нас была задача, которую мы разгледзелі, 5 і 125. Мы разгледзелі 5 і 125. Добра. Цяпер мы перейдем к наступнай тэме, і гэта у нас дыфракцыя на двух шчылінах. І пабачым, чым яна адрозніваецца ад дыфракцыі на адной шчыліне. Так. Может быть, яшчэ тут что-то намалюем, калі не хопіць месца. Так, гэта мы здымаем, каб сюды прыклеіць ужо на двух шчылінах. Так. Так, это ёсць. І зараз хуценька прыклеім тут. Так. Дыфракцыя на двух шчылінах, да, пішам назву. Дыфракцыя на двух шчылінах. Мгм. У чым адрозненне? Атрымоўваецца, што у нас, калі свет, да, в дадзеным выпадку, калі была дыфракцыя на шчыліне, калі свет падае нармальна, то картина на экране будет аднолькавая. Калі мы будем перемещать эту диафрагму, адпаведна, картина может перемещаться. Ну и все, гэта все, што тут будзе адбывацца. Калі ж у нас будут две шчыліны, то тады у нас будет накладацца пераразмеркаванне інтэнсіўнасці двух гэтых шчылінаў, і максімумы узмацняцца яшчэ больш. Але да гэтага дадасца яшчэ і інтэрферэнцыя вось гэтых другасных хваляў, якія ў нас будуць ісці ад кожнай шчыліны. Так? Намалюем такі малюначак. Зараз перамалюю. У нас ёсць нейкая там. Галоўнае — не пропусціць шчыліну. Некая такая К штука. Мы теперь малюем наадварот. Снизу они у нас вось так прыходзяць. Так, і такім чынам вось так ідуць. Зараз, зараз. Вось так, это у нас угол фи. Какие тут есть буковки? М, Н. І Мы абазначым, вось гэта у нас шырыня шчыліны B, шырыня часткі, якая з'яўляецца прамежкам паміж шчылінай А, іх сумарная даўжыня D. Вось. Вось такі малюнак з дыфракцыяй. Што яшчэ можна тут намаляваць? Што нам тут спатрэбіцца? То есть у дадзеным выпадку вельмі падобнае, і як у нас ідзе ход нашага мыслення. Атрымоўваецца, што у тых кропках, у якіх былі мінімумы дыфракцыі папярэднія, вось тут у нас былі мінімумы, да, вось тут у нас была умова максімума, а гэта мінімумы. Там, дзе у нас былі мінімумы дыфракцыі, яны застануцца і пры двух шчылінах. Але у нас дададуцца дадатковыя мінімумы і максімумы пры інтэрферэнцыі гэтых шчылінаў. У дадзеным выпадку мы так можам і запісаць, што у нас мінімумы дыфракцыі, да, ладно, дифракции, гэта у нас синус фі равняется n лямбда на b, і гэта, подгляджу себе, ну да, n лямбда на b. То есть синус фи у нас равняется лямбда, 2 лямбда, 3 лямбда, b синус фи, калі вот так записать, да, b синус фи, n лямбда, 2 лямбда, лямбда, 2 лямбда, 3 лямбда і гэтак далей. Да, это мінімумы дыфракцыі. Як зразумець мінімумы інтэрферэнцыі? Для гэтага нам спатрэбіцца правесці, да, вось тут перпендыкуляр, так, это у нас будет кропачка P. У дадзеным выпадку, да, як мы уже ведаем, што гэтага пучка святла у нас спачатку будет все ісці в аднолькавай фазе, да, в аднолькавай фазе з аднолькавым рознасці хода, але потым пасля адхілення у нас у нашу некую кропку B, якая дзесьці будзе тут знаходзіцца, уже под вуглом будут приходить хвалі в аднолькавай фазе ад вось гэтага фронта хвалі. І гэта у нас таксама тут фі. І в дадзеным выпадку у нас уже будет умова такая, что калі у нас D, да, ну, смотрите, вось гэта уже D синус фи роўны лямбда на 2, да, і кратны n лямбда на 2, гэта значыць лямбда на 2, 3 лямбда на 2, 5 лямбда на 2. Гэта мы узгадваем нашу інтэрферэнцыю, гэты опыт Юнга. Это у нас будут минимумы интерференции. Так, минимумы дифракции, тут минимумы интерференции. І, адпаведна, калі у нас рознасць хода, так, это у нас вось гэта рознасць хода, ну, гэта у нас аднолькавы фронт хвалі з аднолькавай фазе, гэта у нас МП, гэта D синус фі. Калі ж она будет равна n лямбда, да, не блытаць з гэтым n лямбда, потому что тут b синус фі, да, тут d синус фі. Калі оно равно n лямбда, а гэта у нас 0, лямбда, 2 лямбда, 3 лямбда, гэта у нас будут максимум интерференции. З одного боку я сказала не блытаць, з другого боку они будут часткова могут перекрываться, і гэта нормально. Вось мы записали, і таким чынам мы зараз, тут уже крышачку месца засталося, але мы напишем, намалюем, як будзе выглядаць графік пры размеркаванні інтэнсіўнасцяў пры двух шчылінах у нас. Ён будзе падобна выглядаць як на дну, ну, толькі пры двух. Да? Так, тут у нас синус фи, тут минус синус фи. Тут наша інтэнсіўнасць. І зараз. Нейкія ключавыя кропкі, гэта вы можете падглядзець потым, гэта цяжка тут отобразить, каб было бачна: мінус лямбда на 2D, плюс лямбда на 2D. Тут у нас лямбда на b, 2 лямбда на b. Адпаведна, мінус лямбда на b, мінус 2 лямбда на b. Так? І у нас пойдзе, так, зараз, как бы это, вось такая хваля. Тут у нас будет минимум. Так, так. Как-то я не заместила. Вось так как-то. Да. Ой, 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 вось тут прыйдзецца так. Яшчэ вялікі, яшчэ маленькі. О, как-то так. Зараз яшчэ абвяду, каб было чырвоненькім бачна. Зноў жа, гэты малюнак можна знайсці ў падручніку. Каб зразумець яго лепш, тут жа мы глядзім, атрымоўваецца, што ў нас лямбда на b. Вось гэтыя мінімумы дыфракцыі, гэта ў нас вось гэтыя, там вось яны, мінімумы дыфракцыі. Раз мінімум дыфракцыі, два мінімум дыфракцыі, это мінімум дыфракцыі, гэта мінімум дыфракцыі. Это у нас мінімум інтэрферэнцыі, напрыклад, да? Ну і паміж таксама тут мінімум інтэрферэнцыі. В целом ситуация крышачку падобная з дыфракцыяй на адной шчыліне. Маецца на ўвазе, што максімум у нас будет інтэнсіўнасці прыходзіцца на сярэднюю вось гэтую частку. І тут вось яна, гэтая частка. Тут яна тут, а тут яна тут. Так, бачыце, што просто тут укладывается вось такія хвалі. И мы можем сказать, что угловая ширина основной дифракционной картины — это у нас вось гэты интервал. Да? И он будет, адпаведна, 2 лямбда на b. Цудоўна. Вось мы з вами разгледзелі дыфракцыю на двух шчылінах. То есть тут асноўную формулу вы бачыце как бы ход разважанняў, каб прывесці да іх. І цяпер разгледзім задачку. Зараз паспрабую знайсці лісцік, который не вельмі брудны, каб, ну, здаецца, оно будет отсвечивать и не будет бачна, что написано с другого боку. Блядь. То долго шукаць листики надо. Так, это мы будем покидать, не будем. Покинем. Давайте покинем. И вот тут приклеим это новое. Так, а гэта пакуль не трэба глядзець, да? Мы будем только на листик на гэты глядзець, да? Светленький. Значит, задачка. Задача 5 і 139. Тут, вядома, першая задачка падобрана была менавіта на прыклад дыфракцыі на адной шчыліне. Гэта задачка падобрана на прыклад дыфракцыі на дзвюх шчылінах. Для вымярэння метадам Майкельсона вуглавой адлегласці ксі паміж кампанентамі двайной зоркі перад аб'ектывам тэлескопа размесцілі дыяфрагму з двумя вузкімі паралельнымі шчылінамі, адлегласць d паміж якімі можна змяняць. Змяншае d, вызначым першае пагаршэнне бачнасці дыфракцыйнай карціне ў факальнай плоскасці аб'ектыва при d равно 95 сантиметров. Знайсці ксі, лічачы даўжыню хвалі святла лямбда 0,55 мікрометра. Что тут? Падаецца, а при чем тут угловая зорка, а тут у нас две шчыліны, так? І для гэтага трэба разабрацца, атрымаецца, што некалі той самы Майкельсон і другія навукоўцы, яны паставілі себе задачу, а як же нам вымерыць вуглавую адлегласць двойной зоркі ці зоркі, да, намалюем. Вот у нас есть двойная зорка, некая SS штрих, так? Атрымоўваецца, што ў аб'ектыв тэлескопа мы не можем адрозніць. Они, напрыклад, вельмі блізка знаходзяцца, эти адлегласці, і разрешающая здольнасць тэлескопа не здольная их разрешить, их адрозніць. І тады што можна зрабіць? Што можна зрабіць? Такі эксперымент быў дадзены, што мы ставім тут, да, на аб'ектыў мы ставім дыяфрагму з двумя шчылінамі. Такім чынам у нас адбываецца, святло прыходзіць ад адной зоркі і ад другой. І гэта, так як гэта две розных крыніцы святла, адбываецца, іх дыфракцыйныя карціны, адпаведна, не в адным месцы знаходзяцца, а яны змешчаны адна адносна другой. Зараз мы гэта намалюем. Вось у нас атрымоўваецца такая сітуацыя, такой кароценькі графік, што у нас одна дифракцыйная карціна пайшла, да? Дыфракцыя на двух шчылінах, памятаеце, што у нас вот такая вот штука будет, я ее таки тут перамалявала, да? Гэта у нас будет, напрыклад, тут кропка P, кропка P1, P, P1 пакуль позначу. І у нас будет другая, якая будет змешчана. Такая же самая картина, такая же самая, только они крыху змешчаны одна адносна другой. І ў дадзеным выпадку таксама P, P1. Так, і у чым тады заключаецца эксперымент? Нам важна запісаць вось гэтая адлегласць, як вызначаецца P і паміж P і P1, гэта у нас нейкі адлегласць. Гэта у нас, зараз яшчэ раз себе прочекаю, как все правильно сповесці. Пока все правильно идет. Зараз я яшчэ себе пераправерю. Так. Угу. І мы тады вот тут мы будем лічыць, што вось гэта у нас некая тэта, нейкі угол, да? Нейкі угол паміж гэтымі зорамі. І ў дадзеным выпадку угол тэта — это у нас вось гэты угол, то есть угол паміж двумя максимумами. Мы так его будем разглядаць. Ага. Атрымоўваецца, што далей нам нужно запісаць нашу умову максимума інтэрферэнцыі. Да, вось гэтую умову. То есть в данном выпадку D у нас адлегласць паміж шчылінамі, і мы запишем гэта как D на синус фи. Синус фи — это наш такой же вот этот вот синус фи, под яким будут отклоняться лучи, будет ровный лямбда. Ці мы можем, калі фі вельмі малы, то тады фі равно лямбда на d. Так? У дадзеным выпадку вось гэты фі — гэта у нас адлегласць паміж максімумамі, а гэта вось гэта адлегласць паміж двумя максимумами одной и той же дифракцыйнай карціны. Вось это у нас, там вось. Гэта мы запишем, гэта у нас фі, да, фі. І мы крыху распісалі сітуацыю, як же нам сопоставить гэтыя карціны? Атрымоўваецца, што вось гэтыя две шчыліны, так, я не дарасказала эксперымент, яны не проста зафіксаваны ў адным месцы, а іх можна расширять ці сужать, то есть можна мяняць адлегласць d паміж імі. І як у задачы сказано, вы прачытаеце яшчэ раз. Змяншая d, вызначылі першае пагаршэнне бачнасці дыфракцыйнай карціны. То есть, так мы маглі пабачыць дзве адрозных карціны. Пры змяшчэнні B гэтыя карціны відаізмяняюцца, да, мы бачым крыху розны эфект. І ў выпадку, калі у нас, вы можете пабачыць, вось тут я уже намалявала гэты выпадак, калі у нас максимум одной карціны супадает с минимумами интерференцийными другой, так, То гэтыя карціны гасяць адна адну, і атрымоўваецца, што ў нас адбываецца пагаршэнне бачнасці. Вось гэтае пагаршэнне бачнасці, да, калі мы здвінем сюда, вы бачыце чырвоны адносна чорны, ці ў другі бок, у нас адбудзецца, то есть мы гэтыя две карціны змяшчаем адна адносна другой. Так? У нейкіх произвольных момантах мы нічога не можам пра іх сказаць, но калі адбываецца вось гэты эфект, да, мінімумы інтэрферэнцыйнай адной супадаюць з максімумам другой, карціны гасяцца, і нам трэба толькі параўнаць гэтыя две даўжыні. Гэта ў нас угол паміж зоркамі, які мы шукаем, а гэта ў нас умова максімум, адлегласць паміж інтэрферэнцыйнымі максімумамі. І такім чынам нам нужно только приравнять: фи у нас должно быть равно 2 тета. Да, вы бачыце, што они павінны быць у два разы. Такім чынам мы можем знайсці тета отсюда. Угол тета у нас будет лямбда делить на 2d. І гэта ёсць формула, по якой решается задача. Атрымоўваецца, што такім чынам тут просто угол тета, там в книжке будет угол кси. Мы подставляем, у нас есть адлегласць d, у нас есть даўжыня хвалі. Подставляючы, так, я атрымала где-то 0,289 на 10 минус 6, это радиан, и гэта прыкладна равно 0,059 секунд. Так, или перевести гэта ў градусы, хвіліны, секунды, то гэта будзе столькі секунд, што супала з адказам. Ну, накшталт, што спачатку задача могла падацца складанай, а потым, калі разабрацца, у чым заключаецца метад Майкельсона, да, і метад Майкельсона, вось з дапамогай гэтых графіка мы цяпер ведаем, як знайсці углавую адлегласць паміж, напрыклад, двайнымі зоркамі. Ну і такім чынам ім удавалось гэта знаходзіць. А цяпер вы таксама ведаеце, як знаходзіць углавую адлегласць. Што ў якасці домашняга задання? Так, як звычайна, я вам прапаноўваю гэтыя тэмы засвоіць крыху лепш. Гэтыя тэмы, маецца на ўвазе тэмы дыфракцыі Фраунгофера, дыфракцыя Фраунгофера на адной шчыліне, дыфракцыя Фраунгофера на двух шчылінах, і выбраць себе одну задачку и решить одну задачку по гэтай тэме. Робіце фоточку задачки і дасылаеце мне. І я буду праз нейкі час праглядаць усе задачкі. Калі у вас засталіся пытанні, ці штосьці было дрэнна бачна, я штосьці засланіла, пакуль гутарыла, калі ласка, кажыце, я зраблю яшчэ там фоточку, может быть, ці запишу, ці скажу вам, дзе пачытаць, каб лепей разабрацца. Всё, дзякуй за ўвагу, усім поспехаў, всем пока!